Артефакты неаспрэчныя, а таму дакладныя прыкметы свайго часу. І разам з тым таямнічыя, бо служаць для нас своеасаблівым пропускам у свет мінулага. Нават самая нязначная, на першы погляд знаходка можа ўтойваць у сябе неацэнную гістарычную інфармацыю. Знойдзем захаванае, убачым утоенае, вызначым галоўнае. З вами Алена Дамеева. Францыя здаўна лічылася сталіцай вінаробства, парфумеры, вытанчанай кухні, моды і дызайну. Чаму адкрыю вам адзін з сакрэтаў? Яе таленавітыя прадпрымальнікі вельмі уважліва сачылі за тым, што з'яўлялася за межамі краіны. Напрыклад, у ВКЛ альбо Рэчы Паспалітай. І нярэдка запазычвалі лепшае. Так здарылася і з нашымі слуцкімі паясамі. Французская падробка гэтай нацыянальнай мастацкай каштоўнасці – прадмет сённяшняга даследавання. Кунтушовы пояс луцкага тыпу. Хутчэй за ўсё, ліёнская ткацкая мануфактура, Францыя. Шоўк, ткацтва. Даўжыня пояса 325 сантыметраў. Махры распушчаны на 14 сантыметраў. Шырыня артефакта 35 сантыметраў. Пояс захоўваецца і экспануецца ў музеі старажытна-беларускай культуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Слуцкія паясы і іх тагачасныя імітацыі – мастацкія каштоўнасці беларускага народа. Аднак захоўваецца ў нас, у Беларусі толькі адзінкавыя асобнікі і фрагменты унікальных узораў ручнога ткацтва. Парадаксальная сітуацыя і не толькі са слуцкімі паясамі. На жаль, большая частка твораў нацыянальнага дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва растварылася ў музейных і прыватных калекцыях свету. Каму належаў наш артефакт першапачаткова? Інфармацыі на гэты конт няма. Хутчэй за ўсё, заможнаму шляхцічу. А пакуль высветлім, як рарытэт трапіў у беларускі музей. Жыццё складывалася так, што у нас у гасцях у музеі апынуліся два знакамітых чалавека. Гэта вядомы гісторык культуры і літаратуры Адам Мальзіс і не менш знакаміты патомак выдатнага рода агінскіх ціханавецкіх князь Анджэй Ціханавецкі. Я думаю, што музей усё ж такі зрабіў ураджанне, асабліва той пояс, які у нас адзін захоўваўся, ён сапраўды слуцкі з адпаведнымі меткамі, але, на жаль, ён разрэзаны на дзве часткі. Пасля гэтай паездкі, гэтага візіту, князь Ціханавецкі паехаў зноў да сябе ў Лондан, а потым абставіны разгортваліся наступным чынам. Адам Мальзіс паведаміў, што князь Анджэй за свае ўласныя сродкі на аўкцыёне Крысці ў Лондане набыў пояс. І ён гатовы падарыць гэты пояс нам у музей. Што і было зроблена. Але урачыстая перадача ўсё ж такі была ажыццёўлена менавіта Адамам Мальзісам, які ў госці ўжо ў Лондан паехаў для князя, і там ён проста скруціў пояс, паклаў да сябе ў партфель і правёз цераз усе нашы межы. Праўда, гэта адбывалася ў пачатку 90-х гадоў. Той самы выпадак, калі рызыка высакародная справа. Падарунак сапраўды княжацкі. Анджэй Ціханавецкі таямніцу кошту не раскрыў. Сціпласць добра выхаванага чалавека. Прыйшлося навесці даведкі. Прыкладны кошт падобнага унікальнага прадмета на замежных аўкцыёнах дасягае 40 000 долараў. Але вернемся да нашага артефакта. Нагадаю, гэта пояс слуцкага тыпу. Высветлім, чым ён адрозніваецца ад арыгінала. Стылістыка пояса вельмі блізка нагадвае менавіта слуцкія паясы. Тая ж адметная гармонія, той жа вывераны памер частак пояса, галавы, сярэдніка, бардзюраў, тыя ж самыя арнаменты, якія сустракаюцца ў сапраўды слуцкіх паясах і там, у нашым артефакце яны таксама сустракаюцца. На думку тых моднікаў трэба мець менавіта слуцкі пояс, але слуцкі пояс чамусьці зроблены ў Францыі. Ліён сапраўды гэта сталіца еўрапейскага сусветнага шоўкаткацтва, калі не лічыць усходнія краіны, Японію, Кітай перш за ўсё. У Ліёне шмат рабілі і многа зрабілі, і выдатныя дасягненні ліёнскія тканіны маюць.
і вядомы ўсім свеце. Успешность других мануфактур, она напрямую зависит от того, повторят они этот пояс точно так же, как слуцкий, смогут они его предложить как слуцкий пояс, значит, могут получить гораздо больше экономические выгоды. И мы знаем, что в Лионе делали, и мы знаем, что в России делали подделки под слуцкие пояса, абсолютно точно повторяя стилистику, композицию, цветовое решение. Но, правда, уже были честны, не ставили, что сделано в Слуцке, а сделано по образцу слуцкого пояса, что, конечно, приятно. Уважліва разгледзім наш артефакт. Вось яна, тая самая адмысловая пазнака – сігнатура. Цяпер гэта, бадай, адзіны доказ, які дазваляе нам суаднесці захаваны выраб з перыядам і месцам яго з'яўлення. На поясе вытканы дзве літары. Што яны могуць азначаць? Якая інфармацыя ў іх схавана? Літара F і літара S. Што яны абазначаюць? Мы да канца па сённяшні дзень не ведаем. Мы можам толькі здагадвацца. Магчыма, гэта дзве пачатковыя літары двух слоў. Выткана ў Слуцку, Феліцытае Слуцай, FS. Так таксама маглі абазначаць менавіта слуцкія паясы. Другое, гэта пачатковыя літары імя і прозвішча ткача ці арэндатара мануфактуры, дзе гэты пояс быў вытканы. Так што мы можам будаваць толькі здагадкі ўсё ж такі. Скорее всего, это период уже влияния стилистики рококо, когда мотив становится более мелким, очень много элементов в нем появляется. Это мотив в вазоне, и еще он стоит на какой-то плоскости. То ли это стол, то ли это скатерть. В тот период, когда разрабатывался слуцкий пояс, мотивы были немножко другие. Они были в стилистике барокко, более такие пышные, более крупные. И, ну, может быть, наверное, даже и по цвету более активные, чем то, что мы видим на артефакте. Як вядома, пераважная большасць людзей візуалы. У інтэрнэце існуе вялікая колькасць тэстаў, дзякуючы якім можна зразумець, да якога тыпу вы належыце. Але сёння гаворка не пра гэта. Прапаную параўнаць наш артефакт-падробку з найлепшым узорам слуцкіх паясоў, які, дарэчы, таксама з'яўляецца экспанатам музея старажытна-беларускай культуры. Гэта арыгінал. Чатырохліцавы, залататканы слуцкі пояс. Звярніце ўвагу, кожная з яго бакавін адрозніваецца па колеры і тоне. І гэта адметная рыса ўсіх слуцкіх паясоў, у тым ліку і іх падробак. Тут мы бачым палосы чырвонага і чорнага колераў, з другога боку бежавага і вохрыстага. А вось і гандлёвая марка арыгінала. Хутчэй за ўсё, пояс быў вытканы ў першыя гады працы мануфактуры. Выявы на рарытэтных экземплярах гэтак жа адрозніваюцца. Слуцкі пояс упрыгожаны зрэзанымі стваламі дрэў з каранямі і прарослымі галінкамі, з кветкамі і лісцем. Орнамент нашага артефакта заснаваны на мотивах стилизованных выяв кветки и плода граната. Пояса, которые мы видим, они сейчас немножко не впечатляют нас цветовой гаммой. И как-то мы удивляемся, когда смотрим на них, что же там такого. Но мы должны помнить о том, что им все-таки 300 лет. Глядзіце далей. Хто клапаціўся пра развіццё вытворчасці кунтушовых паясоў? Якое дачыненне да іх меў Ян Маджарскі? Што было асаблівага ў гэтым элеменце адзення? Чым паясы так падабаліся заможным людзям? Колькі заплаціў уладальнік нашага артефакта французскаму майстру? Ці праўда, што паясы выраблялі толькі мужчыны, альбо гэта чарговы міф краязнаўцаў? Кунтушовы пояс – імітацыя слуцкага пояса. Дата вырабу – пачатак другой паловы 18 стагоддзя. Узор рарытэта заснаваны на матывах стылізаваных выяў кветкі і плода граната. У орнаментацыі фонаў беларускіх абразоў ён пашыраны як хрысціянскі сімвал многіх народаў пад адзіным пачаткам. На адным канцы артефакта па двух ніжніх вуглах літары FS.
Кунтушовы слуцкі пояс у 18 стагоддзі гэта нават не малінавы пінжак ад Армані ў 90-е і не айфон апошняй мадэлі сёння. Слабавата для пояса. Гэта быў яшчэ больш прэстыжны убор, за які гатовы былі выкласці велізарныя грошы. Пагадзіцеся, вельмі прыемна ўсведамляць, што некалі ў нашай краіне быў створаны такі свой айчынны аксесуар, у якім не то што не сорамна было выйсці на людзі, а на які зайздрасцю глядзелі, больш таго падраблялі ў розных кутках свету. Працягнем. Калі весці размову пра традыцыйную беларускую культуру, то перш за ўсё, канешне, пояс гэта менавіта абярэг, які ахоўваў чалавека, ахоўваў цела чалавека. І ввогуле вось ён замыкаў у кола. Але калі весці размову пра менавіта пояс, які ахоўвае, аберагае, не абавязкова ж, каб ён быў настолькі прыгожы, настолькі шырокі, з шаўковых нітак. Таму зразумела, што перш за ўсё ж такі кунтушовы пояс вось мае свой такі выгляд для таго, каб уражваць. Для того, как привабливать увагу до той персоны, якая его носит. Это не просто оделся прилично, это демонстрируешь род. И поэтому к одежде было более внимательное, требовательное отношение. И поэтому, конечно, пояс, он должен был быть соответствующего уровня. Наш артефакт – это двухбаковый четырехлицевый пояс. Я патлумачу, што пад гэтым маецца на ўвазе. Справа ў тым, што у пояса, у слуцкага пояса, не было правага і левага бакоў. Калі казаць па-руску, лицевого і ізнаначнага бакоў. Абодва бакі былі аднолькава вартымі, іх абодва выкарыстоўвалі. Это же не случайно 4 страны, это вообще гениальное изобретение Манжарского. Пояс ведь должен был подходить к костюму. У гісторыі стварэння слуцкіх паясоў Ян Маджарскі, ён жа Аванес Маджаранс, імя знакавае. Да яго з'яўлення, канешне ж, і персіярні працавалі, і паясы ткалі, але ж у тых вырабах пераважалі ўсходнія ўплывы. Яна Маджарска запрасілі ў Нясвіж, затым яго работа там не склалася, ён нават ратаваўся уцёкамі ад радзівілаў, яго дастаткова рэзка прымусілі вярнуцца назад, прычым прывезлі нават яго сям'ю, яго жонку, што фактычна было прычынай яго уцёкаў такіх. Тады, калі Ян Маджарскі вытыкаў такія паясы для таго, каб пагасіць сваю работу ў якасці арэндатара, ён ставіў сваю метку – Ян Маджарскі. А вось калі гэта былі паясы, якія выконваліся па заказах ужо саміх радзівілаў, то тады на паясах ставілася метка «Слуцк». Дзякуючы Яну Маджарскаму з'явіўся новы, самабытны мясцовы тып кунтушовых паясоў з характэрнай гарманічнай кампазіцыяй і арнаментацыяй. Былі знойдзены прапарцыянальныя суадносіны частак пояса. Шырыня вырабу пры некаторых адхіленнях складае 1/10 ад ягонай даўжыні. Можна было, маючы адзін пояс, стварыць такую ілюзію, паказаць такую ману, быццам бы ў цябе не адзін, а 4 поясы, паколькі можна было кожны раз паказваць адпаведны боль. Вось, калі ласка, яшчэ адна цікавая акалічнасць. Аказваецца, капсульны гардэроб – гэта калі з абмежаванай колькасці рэчаў ствараюць дзесятак шыкоўных камплектаў, быў прыдуманы зусім не ў Брытаніі ў 70-е гады мінулага стагоддзя, а майстрамі, якія працавалі на нашай зямлі. Слухаем далей. В слуцком поясе слишком выразительные концы. Поэтому повязывали его таким образом, чтобы эти концы свисали по бокам, чтобы они были видны. Особенно потом, когда в поясе появилась еще бахрома, ее тоже демонстрировали. Поэтому по обе стороны всегда были расположены концы пояса. И вот это такой наиболее характерный способ ношения. Кошт такого пояса мог складаць сумму, можна толькі параўнаць, эквівалентную, напрыклад, гадавому акладу кадравага афіцэра. Вось уявіць сабе, што цяперашні палкоўнік, маёр вымушаны быў збіраць за год сваю зарплату, каб набыць такі менавіта пояс. Можна за пояс было набыць невялікі маёнтак з зямлёй, з сотнямі душ,
Гэта была адзнака вялікай заможнасці чалавека, але не толькі. Паясы па пісаных, непісаных законах маглі насіць толькі прадстаўнікі шляхецкага стану, шляхецкага роду, шляхецкіх радоў. Он был чрезвычайно важен для шляхты, он являлся неким таким показателем достатка, с одной стороны, с другой стороны, и выполнял некую такую репрезентативную функцию. На выраб аднаго пояса з складаным малюнкам магло пайсці некалькі месяцаў да паўгода. Нават зыходзячы з гэтых параметраў можна вызначыць вартасць, каштоўнасць слуцкіх паясоў. На працягу аднаго года дасведчаны майстар мог выткаць не больш за 7-8 падобных вырабаў. У гэтую частку тэхналагічнага працэсу жанчын нібыта не дапускалі. Атрымліваецца, што аўтар вядомага верша «Слуцкія ткачыхі» Максім Богданович памыліўся? Богданович вельмі прыгожа памыліўся, бо без жаночых рук, без дзявочых пальчыкаў слуцкія паясы не атрымаліся, паколькі менавіта яны рабілі вось тую адметную залотную нітку. Гэта была вельмі тонкая ювелірная работа. Уявіце сабе, што вось гэты сярэднік шаўковы, які называўся душа, яго трэба было абкруціць не менш тоненькім дроцікам, залатым ці сярэбраным, спіралькай. Усё астатняе, ўсё ж такі, трэба прызнаць, рабілі мужчыны. Глядзіце далей. У якіх умовах павінен захоўвацца наш артефакт? Якім быў яго стан да рэстаўрацыі? Ці страчана таямніца тэхналогіі стварэння паясоў? Хто і калі раскрые яе? Кунтушовы пояс. Магчыма, французская падробка слуцкага пояса. Дата вырабу – пачатак другой паловы 18 стагоддзя. Шоўк, залатыя і срэбраныя ніці. Ткацтва. Пояс набыты Анджэем Ціханавецкім на аўкцыёне «Крыстіс» у Лондоне ў 1988 годзе. Артефакт захоўваецца і экспануецца ў музеі старажытна-беларускай культуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Лёс слуцкіх паясоў, на шчасце, апынуўся доўгім. Страціўшы значэнне побытавай рэчы і важнага элемента арыстакратычнага строю, слуцкія паясы набылі новы статус. З іх сталі вырабляць культавыя рэчы, выкарыстоўваць для ўпрыгожвання рэлігійнага ўбору – арнатаў. Наш артефакт таксама пашчасціла набыць і захаваць. Аднак змагацца з яго натуральным старэннем вельмі складана. Штучнае асвятленне, многія іншыя фактары згубныя для падобных рарытэтаў. Перад тэлеаператарамі праграмы «Артефакты» стаяла даволі складаная задача – за вельмі абмежаваны час адзняць неабходны матэрыял. Таму што гэтыя рэчы, яны не вечныя. Іх абавязкова трэба паказваць гарызантальна, ніколі не падвешваць, не развешваць. Нават нахіл, калі ўсё ж такі трэба у вітрыне нейкі нахіл такі менавіта зрабіць, то ён не павінен быць перавышаць дзесьці 30 толькі градусаў. 30-35 градусаў вось гэты нахіл павінен быць. Не гаворачы ўжо пра святло. У вітрыне павінна быць заўсёды цёмна. І калі туды, да яе, да вітрыны падышоў наведвальнік, вось тады ўключаецца святло, ты паглядзеў некалькі хвілінаў, і святло павінна гаснуць. Так захоўваюцца тканіны. Час не шкадуе ні чалавека, ні прадметы, створаныя яго рукамі. 4 гады таму наш артефакт знаходзіўся практычна ў жудасным стане. Рэстаўратар Анжаліка Міцкевіч здолела прыпыніць пагібельны ўплыў часу. Я спрабавала сябе ў розных галінах, і для мяне гэта самае складанае менавіта рэстаўрацыя тканіны. Стан яго, канешне, быў вельмі дрэнны. Вельмі моцнае фотаакісленне ніцей шоўку, крыху пацямнеўшае акісленае срэбра. Вочы баяліся, а рукі спрабавалі нешта зрабіць. Самае складанае, напэўна, было не столькі клей знайсці, сколькі знайсці шоўк, які падыходзіў бы для гэтай мэты. Дубліровачны шоўк. Рэгенерировать шаўковую нітку фактычна немагчыма. Ёсць выпадкі, калі з музейных фондасховішчаў касцюмы, асобныя тканіны, напрыклад, мастацкія, побытавыя тканіны, за сваё жыццё, музейнае жыццё,
пакідалі фондасховішча 1 ці 2 разы. І тады, калі вы, шаноўныя тэлегледачы, бачыце на чарговай выстаўцы дэманстрацыю касцюмаў нават 19 стагоддзя, не гаворачы ўжо пра слуцкія паясы, ведайце, што гэта магчыма 1 раз у жыцці. Дай Бог, 2, 3, 4, но гэта вельмі рэдкі выпадак, бо тканіны не павінны пакідаць асаблівых умоў захоўвання. Часам пытаюць, чаму мы так ганарымся менавіта слуцкімі паясамі? Зразумела, што для нас, беларусаў, гэта нацыянальная рэліквія. Яна заснавана ў Слуцку, дзе цяпер на адным з найбуйнейшых прадпрыемстваў мастацкіх промыслаў наладжаны ў выглядзе аналагаў слуцкіх паясоў выраб сувеніраў з іх матывамі. Але як адказаць на гэтае пытанне нашым, не заўсёды дасведчаным землякам, а тым больш замежным наведвальнікам? З якімі іншымі рарытэтнымі каштоўнасцямі можна было параўнаць слуцкія паясы? Мы сапраўды яго можам параўноўваць з тым жа мейсанаўскім фарфорам ці з венецыянскім шклом, іншымі такімі выбітнымі дасягненнямі сусветнага мастацтва і культуры. Справа ў тым, што там дасягнута адметная асаблівая гармонія асобных частак і дэталяў. Колеравая гамма, кампазіцыя, малюнак, каларыт – усё гэта там аб'яднана ў адзіны мастацкі вобраз. Сам пояс, его композиционная структура, его цветовое решение, стилизация мотивов – это прекрасный материал для учебы. Он очень гармоничен, и это возможность освоить на этом предмете, освоить основные закономерности, основные законы творчества. Это тоже очень важно. Такім чынам, якім быў лёс нашага артэфакта? Паспрабуем скласці гістарычны пазл. Выраблены ліёнскімі ткачамі пояс ужо на нашых землях не толькі дэкараваў шляхецкі строй, але і падкрэсліў высакароднасць і заможнасць свайго ўладальніка. Дарэчы, каб апрануць такі пояс даўжынёй больш за 3 метры, адзін ягоны канец замацоўваўся, а другім абгортаўся стан гаспадара. Даводзілася пакруціцца. Пасля 1807 года наш артефакт спасцігла тая ж доля, што і астатнія слуцкія паясы. Гаспадар перастаў яго насіць. 30 гадоў таму, дзякуючы Анджэю Ціханавецкаму і Адаму Малдзісу, кунтушовы пояс стаў экспанатам, які беражліва з любоўю захоўваюць у музеі старажытна-беларускай культуры. Некалькі гадоў назад была прынята дзяржаўная праграма адраджэння традыцый, тэхналогій вырабу слуцкіх паясоў. У гэтым вялікую ролю адыграла асоба наша прэзідэнт, паколькі менавіта ён прыняў рашэнне менавіта падтрымаць гэтую праграму, і дзякуючы гэтаму наладжаны выпуск копій слуцкіх паясоў. Створаны музей гісторыі слуцкіх паясоў там, у Слуцку. Гэтая праграма абудзіла, надала такі вельмі важны штуршок і ў навуковых даследаванняў, і ў практычнай дзейнасці, бо стварэнне копій тут жа паўплывала на тое, што з'явіліся першыя сувеніры, першыя вырабы ад закладак, кашалькоў, там чахольчыкаў для мабільных тэлефонаў, правобраз нейкі знакамітага слуцкага пояса. Пояс сейчас можно и нужно использовать в современной культуре, особенно сейчас, когда мы начинаем контактировать с восточной культурой, где понятие подарка оно имеет глубокий смысл, и очень важно, что ты даришь и как ты даришь. И это всегда дарение кусочка своей культуры, демонстрация ее. А уровень этого изделия высок, и это подтверждение высокого уровня нашей культуры. Калі мы параўноўваем гэта з тым, што было ў суседзяў, альбо высвятляецца, што ў іх там чагосьці такога не было, гэта выключна наша з'ява, гэта дапамагае, мне здаецца, нам самім лепш спасцігнуць і сваю культуру, і сваю гісторыю, і сваё месца паміж народамі, і зразумець сваю унікальнасць і сваю самабытнасць. Если в Европе занимались подделкой слуцкого пояса, то это о чем-то говорит, конечно же. Я думаю, слова «слуцкі пояс» будзе вядомы. І не толькі дзякуючы вершам Максіма Богдановича, і не толькі знакамітаму твору, музычнаму твору, песні Мулявіна, але і
тым копіям, тым прадметам, якія ёсць цяпер у нас у музеях. Яны вяртаюцца на радзіму. І гэта самае галоўнае. Знойдзем захаванае, убачым утоенае, вызначым галоўнае і здабудзем каштоўнае не толькі для сябе, але і для нашых нашчадкаў. Артефакты.